Але в Варшаві не камільфо. Треба в таку глуш там, ну, альбо в на Білостокі Мазовше, ще 22-го, альбо да, там на лінія Подляше. Ви глядіть Вот это вайб Подляша, масакра. Я яшчэ з самага падлеткавага ўзросту чула пра гэта таемнае Падляша, то што за мяжой Беларусі ёсць як бы такая частка Беларусі. Рысю, мой рысю, рысю, вараны аж до самого Дунаю. А як тут в регіоні ставяться до поганства? Перестаю, że ludzie mocno religijny, no to do pochaństwa raczej tak średnio. Да, то ми розмовляємо о поганстві, в каплиці нікому не кажу. Напевно, так не wolno. Chrześcijaństwo przyjęło mnóstwo zwyczajów z obrzędów pogańskich, tak? Jak dajemy pieniądze, to dajemy ofiarę, tak? Więc to wszystko po prostu jedno z drugim się łączy. To trudno tak aż bardzo rozdzielać. Dam diri dam dam dam, poznaju emocji nowy. І як вось раскажы, як гэта быць і беларусам, і палякам у Польшчы? Ja думаю, што гэта найлепшая справа на свеце. Kożuch.